Расказваем, як хітрыя чыноўнікі абдурылі самі сябе. За 30 гадоў кіравання Лукашэнкі на дзяржаўных пасадах аказваліся самыя розныя людзі. Прычым не абавязкова ваяўнічыя ябацькі. Раней праскоквалі і асобы здольныя на ўласнае меркаванне. Але 20-й год і наступныя падзеі змянілі і пастрожылі логіку адбору ў вертыкаль. І цяпер безумоўная лаяльнасць пры прызначэнні на палітычныя ці кіруючыя пасады стала абавязковай і мераюць яе па фармальных прыкметах. Адсутнасць палітычна кампраметуючай інфармацыі на самого чыноўніка і членаў ягонай сям'і. І пад кампраматам маецца на ўвазе ўдзел у пратэстах, дэманстрацыя апазіцыі ў соцсетках, грашовыя пераводы і іншыя праявы салідарнасці, а таксама адназначная пазіцыя адносна генацыду украінцаў. І вось на гэтым номенклатура Лукашэнкі і пагарае, бо шэраг чыноўнікаў ужо зразумеў, што не толькі не атрымае прамоцыі, але і мае вялікі шанец пакінуць сістэму. Таму некаторыя прыдумалі хітрую, на іх думку, схему. Цяпер любых кандыдатаў ва ўладу паглыблена правярае беларускі КДБ. І калі пайшоў набор у дэпутаты і сенатары, пэўныя чыноўнікі, разумеючы магчымыя праблемы пры праверках, проста адмаўляліся. Яны вырашылі не прыцягваць да сябе залішняй увагі і ціхенька працягваць работу на ранейшых пасадах. А вось іншая частка номенклатуры, якая адбрахалася ад дэпутацтва, усё ж вырашыла пралезці ў лукашэнкаўскі аналаг КПСС усебеларускі народны сход. Збіраць гэты сход будуць радзей. Адказнасці там не столькі, работа яшчэ менш, але бонусы ў выглядзе статусу і кола кантактаў тыя ж самыя. І некаторыя чыноўнікі падобна палічылі, што змогуць праскочыць пільную праверку, або увогуле і самі не ведалі аб удзеле блізкіх у пратэстах, бо цяпер у блізкія запісваюць і ўнукаў, і зяця, і нявестку, і нават сваякоў нявестак, калі на іх заведзеныя крымінальныя справы. У выніку атрымалася, што чыноўнікі самі сабе нарабілі праблем. Нашыя крыніцы кажуць, што некаторыя патэнцыйныя дэлегаты ўжо дакладна нікуды не трапяць. Вядома і пра мінімум аднаго топ-чыноўніка, які прэтэндаваў на месца ва ўсебеларускім народным сходзе, але цяпер знаходзіцца пад падазрэннем. Некаторых чыноўнікаў увогуле праінфармавалі, што ў іх вельмі сур'ёзная сітуацыя і ні пра якое вылучэнне ва УНС гаворкі ісці ўжо не можа, а іх уласны лёс будзе вызначацца начальствам у кааперацыі са службамі дзяржбяспекі. І зусім не факт, што ў выніку ім удасца працягнуць працу ў сістэме Лукашэнкі. Сам жа Лукашенко сёння падпісаў новы закон, які ў народзе ўжо празвалі законам Марыі Васілевіч. Менавіта маладая лукашэнкаўская сяброўка падчас свайго дэпутацтва лабіравала прыняццё гэтага законапраекта. Гэта дакумент пра адказнае абыходжанне з жывёламі і пра паводзіны іх гаспадароў. У прыватнасці закон прадугледжвае, што гаспадары сабак небяспечных парод цяпер мусяць праходзіць спецыяльныя курсы. Таксама, калі чалавек жорстка абыходзіцца са сваім гадаванцам, то жывёлу могуць у яго часова альбо нават назаўсёды адабраць. Але самае цікавае тут забарона прыходзіць з жывёламі ў харчовыя крамы, медыцынскія установы, аб'екты культурнай і спартыўнай інфраструктуры. Выключэнне толькі для службовых сабак-правадыроў. Гэты нюанс цікавы, бо Лукашенко, які цягае свайго шпіца за сабою паўсюль, у тым ліку і на хакей, цяпер можа стаць парушальнікам закона, які сам і падпісаў. Праўда, асноўныя палажэнні закона уступяць у сілу толькі са студзеня 25-го года. Таксама Лукашенко сёння сустрэўся з чарговым расійскім губернатарам. На гэты раз да яго прыехаў кіраўнік Орловской области. Сегодня Орловщине очень непросто. Я это вижу, понимаю. Спокойно жить и работать в ближайшее время вам также не дадут, на это ничего рассчитывать. Поэтому приходится в сложнейших условиях решать задачи по защите мирного населения и объектов критической инфраструктуры. Если в этом плане чем-то мы можем вам помочь, обращайтесь, мы будем рады помочь вашим людям и вам. Лукашенко адразу ж прапанаваў сваю дапамогу няшчаснай і шматпакутнай Орлоўшчыне, якой так цяжка жывецца непадалёк ад украінскай мяжы. Тут, праўда, само сабою з'яўляецца пытанне: а што ж такое адбылося, што цяпер Орлоўскай вобласці раптам трэба бараніць свае аб'екты інфраструктуры? Пра гэта, канешне, Лукашенко какетліва прамаўчаў.
Нядаўна ў сетку выпадкова трапіў адрас электроннай пошты малодшага сына Александра Лукашэнкі Мікалая. Праз гэта журналісты змаглі адшукаць першую навуковую публікацыю сына Лукашэнкі. У навуковым артыкуле даследуецца магчымасць выкарыстання лактаферыну ў распрацоўцы сродкаў супраць каранавіруса. Акрамя студэнта біяфака БДУ Мікалая Лукашэнкі, суаўтарамі той публікацыі пазначаныя загадчык кафедры прыродазнаўчых навук ліцэя БДУ Максім Капусцін, прафесар БДУ і загадчык Нацыянальнага інстытута прыкладных праблем біяхіміі Уладзімір Курчанка, былая дырэктарка ліцэя БДУ Ганна Чубарова, а таксама прафесар Паўночна-Каўказскага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта Іван Еўдакімаў. Вось толькі самой навуковай працай усё не зусім так добра. Нават загаловак падманвае чытача, бо абяцае распавесці, чым перамагчы каранавірус, але ў артыкуле па сутнасці пра гэта нічога няма. Мы паказалі гэтую працу некаторым спецыялістам, і вось на што нашы суразмоўцы звяртаюць увагу. Па-першае, ёсць пытанні і да таго, як праводзілася даследаванне. Па-другое, з публікацыі вынікае, што праца даследчыкаў была проста ў тым, каб выкарыстоўваць розныя метады выдзялення бялка. Адзін наш суразмоўца адзначае, што развагі пра каранавірус у публікацыі ніяк не звязаныя з навуковымі эксперыментамі і выглядае базіруецца ўвогуле на літаратурных даных. Таму падобна, што сапраўднай рэцэнзіі ад спецыяліста на гэтую навуковую публікацыю проста не было. Падобна, што артыкул пісалі Капусцін, Чубарова і расійскі прафесар. Капусцін загадчык кафедры ліцэя БДУ. Калі што, ён колеў рэпетытар і куратар. Наш суразмоўца мяркуе, што Уладзімір Курчанка адзіны ў спісе з сапраўдным вучоным імем, кіраўнік лабараторыі на біяфаку, у якой працаваў Капусцін. Таго Курчанку ўключылі ў спіс аўтараў проста дзеля павагі, і хутчэй за ўсё сам ён артыкул увогуле не чытаў. На думку спецыялістаў, гэтай навуковай працы не ўсё ладна і з тым, як і на што спасылаюцца ў публікацыі. Калі коратка, то ў артыкуле звесткі і здагадкі з прыведзеных крыніц проста падганяюцца да патрэбных высноў. І галоўнае пытанне тут зусім не да Колі Лукашэнкі, а якраз да яго старэйшых таварышаў. Гэтая публікацыя першая спроба для маладога студэнта, і ён з'яўляецца толькі суаўтарам. А вось трое іншых масцітых навукоўцаў і выкладчыкаў мусілі б не дапускаць такіх грубых памылак у сваіх даследаваннях. Але ж выйшла як выйшла, і цяпер Коля Лукашенка запісаў на свой рахунак першую навуковую працу. На МКС працягваюцца прыгоды першай беларускай касманаўткі Марыны Васілеўскай. Відэа з ёй паказалі на БТ. У сюжэце Васілеўская рассыпалася ў кампліментах Лукашэнку і паведаміла, што яго клопат і падтрымку адчувае нават у космасе. Праўда, галоўным хітом, які ўсіх насмяшыў, нечакана стаў касцюм касманаўткі, на якім былі гіганцкі лукашэнкаўскі герб і такі ж гіганцкі чырвона-зялёны сцяг. Якая краіна, такія і экскурсіі. Барысаўскіх школьнікаў прывезлі ў Мінск. Але не ў музей тэатр ці хаця б Макдональдс, а ў сумна вядомы ізалятар на Акрэсціна, дзе паказалі камеры прыёмніка для непаўналетніх і расказалі, у якіх умовах трымаюць падлеткаў за кратамі. Справаздачу пра гэтую экскурсію з гонарам апублікавала міліцыя Мінскай вобласці ў сваіх сацыяльных сетках. Чаго, а дакладней каго, не хапае Мінску? Савецкага маршала на кані. Так лічыць новапрызначаны дыпламат і вядомы прапагандыст Александр Шпакоўскі. На яго думку, да 80-годдзя перамогі, а значыць да 9 мая 25 года, у Мінску абавязкова трэба паставіць конны помнік маршалу Ракасоўскаму. Сам Шпакоўскі абяцае падняць гэтае пытанне ў парламенце і знайсці падтрымку ў гарадскіх уладаў. Тут адзначым, што маршал прымаў удзел у вызваленні Беларусі падчас Другой сусветнай, але ж у сталіцы ўжо ёсць праспект у гонар ваеначальніка, дык можа ўжо і хопіць. Праўда, гэта яшчэ кветачкі, бо пасля заявы Шпакоўскага помнік у Мінску свайму куміру захацела і вядомая даносчыца Вольга Бондарова. Яна запатрабавала паставіць у сталіцы помнік Іосіфу Сталіну і папрасіла Шпакоўскага замовіць слоўца ў парламенце і за яе ідэю таксама. Што будзе, калі раздаць міліцыянтам аплявухі, аднаго пакусаць, а другому зарадзіць з нагі? Як на ўласным досведзе даведалася маладая жыхарка Чэрвеня, нічога добрага. П'яную дзяўчыну затрымалі яшчэ ў снежні.
Яе пасадзілі ў службовае аўто, але дзяўчыне такі падыход не вельмі спадабаўся. І яна проста ў машыне заляпіла міліцыянту па твары, а пасля спрабавала яго пакусаць. Дзяўчыну ўсё ж скруцілі і адвезлі ў мясцовае аддзяленне, дзе пасадзілі ў камеру. На наступны дзень, калі да яе зайшоў іншы міліцыянт, то атрымаў і ён. У камеры дзяўчына выпісала аплявуху і яму таксама, а затым яшчэ і паспрабавала даць пару разоў нагою. Адзін удар нават атрымаўся паспяховым, і ў выніку ўсё скончылася крыміналкай за супраціў сілавікам. Цяпер прайшоў суд і вырак зусім невясёлы. Баявая дзяўчына атрымала 1 год калоніі. Дзікая гісторыя адбылася з беларускай у Польшчы. Падрабязнасці расказвае выданне «Мост». Дзяўчына жыве ва Ўроцлаве і вярталася дадому троху на падпітку пасля вечарыны. Была адна і падобна, што за ёй сачыў адзін ці некалькі злачынцаў. Калі яна ўвайшла ў пад'езд і адкрыла дзверы ў кватэру, то атрымала ўдар па галаве, такі, што дзяўчына страціла прытомнасць, а калі прыйшла ў сябе, то зразумела, што яе абрабавалі. Прычым з хаты вынеслі ўсё, выдралі нават варачную паверхню з пліты, а таксама скралі больш за 30 000 даляраў, якія былі ў дзяўчыны ад продажу кватэры ў Беларусі, і забралі абсалютна ўсе дакументы. Цяпер дзяўчына ў разгубленасці. Грошай няма, многія скрадзеныя дакументы аднавіць будзе немагчыма, а вяртацца ў Беларусь яна не можа па палітычных прычынах. Пакуль што паліцыя выдала ёй выпіску аб тым, што ў беларускі скралі пашпарт і карту побыта. Злачынцаў пакуль не знайшлі. Незвычайны малы з'явіўся пад Маладзечнам. На мясцовай аграсядзібе нарадзіўся унікальны белы верблюд. Жывёлка яшчэ зусім малая і толькі-толькі ўстала на ногі. На відэа бачна, што верблюдзіня яшчэ ходзіць з цяжкасцю. Прычым з маці верблюдзіцаю малога адносіны пакуль не складваюцца, таму кормяць і даглядаюць малога гаспадары аграсядзібы. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.